Мы будем разом вучиться размаўляць на роднай мове. Часам шанцаванне прыходзіць так нечакана, што не паспяваеш адскочыць у бок. Шанцаванне, везенне, вынік, результат. Не атрымліваць жаданае – гэта часам і ёсць шанцаванне. Шанцаванне – гэта проста вынік вельмі дбайнай падрыхтоўкі. Чым больш дробязяў лічыш шанцаваннем, тым часцей табе шанцуе. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.